ты, горюшка, горе, солдатская доля, и беда, и неволя, как быть нам с тобой? Черный кружится ворон над распаханным полем, и земля безутешная смотрит в небо вдовой. Ой, ты, солнышко, солнце, куда запропало? Ты согрела бы землю, чего ей страдать? От кровавой заботы больно руки устали. Только плакать вот некогда, надо поле пахать. Ваша бита? Шпалер мне! Хутко, ну! Ну что ты? Чего стреляешь? Чего? Не вижу этого! Это? В сортир его выкинуть! Что за дьявол? Знакомое рыло. Кто это, ротмистр? Утек. Коли кто-нибудь, где-нибудь, сустрани его! Прошу пристрелить на месте! Может, вернется за шапкой? Меж іншим! Это ваш земляк, капитан Целецкий. Моего эскадрона вахмистр Александр Соловей. У піхтору переадзеўся, сволач. Я яго власнаручна да 3 Георгіяў прадстаўляў. Збирайтеся, панове. Хутчэй. Самим Духониным? Так точно. Взял перо и сумно сказал: подписываю свой смертный приговор. Какая шумливость! Пардон, это моя шашка. Что ты высокий час утягнулся, собака? Вось кому я за солодою пустил бы кулю, двурушник. Сегодня мы пьяные, панове, а завтра повинны быть абсолютно цвярозами. Пусти, пусти, дура. Что вы там робите? Покиньте девку, поручник, на якое лихо яна. Хутчэй, панове, хутчэй.
ваше превосходительство, и вы не кровдуйте, я человек подневольный. Я усім задоволений, друг мой, усім. Не копає двух коней для их превосходительства, панове. Може, хто-небудь жадає доброохотно? Дякую от ім'я Росії. Где загадайте шукать вас, ваше превосходительство? На поўдні, мой друг, на поўдні. Ну, панове, хто мяне любіць, за мной! Ну что ж, Телецкий, будем вошивыми и бородатыми у лаптях, як старцы, исти на заклик проводора. Разом те особно. Особно зручней. Зручней. Ваш маёнтак, дзесьці тут, недалёка? У гэтых мясцінах, капітан Телецкі. Так, а что? Ну, нічого. Ад'ю, моншер. У жлобіні, Лаўр Георгіевич, вас будзе чакаць асобны вагон. Калі маеце патрэбу ў ахове... Ахову хапаем. В России Корнилу немає недохопу в оборонцах. Цяпер хто каго? Я спадзяюся, што вы не будете чакаць, калі вас абязброяць мясцовыя нахампесы і годцы. Невядома. Мы ніколі не забудем, Лаўр Георгіевич, што наш корпус быў сфарміраваны, оснащены, узброены по вашему загаду. Мы обовязаны вам своим основанием. До Нового года даю вам урачистое обещание выступить. Прымаю ваше абяцанне. У Європі не разумеюць. А шкада. Калі мы іх тут не спынем, то гэта Расія не абмяжуецца, хай Божа вядома. Але ваша шаноўнейшая Польшча можа стаць бальшавіцкай. У Польшчы гэта выключана, Антон Иванович. Не дазволім. Палякі трымаюць нейтралітэт? Задзіраюцца, але пакуль памалу. А далей?
А про тое, товарищ Соловей, трэба генерала Добрмусніцкага спытаць. Чего ж не спытаете? Прыйдзе час спытаем. А пакуль голосу не хапае. З двума ротами за спиной не вельмі спытаеш. Так, разбегаецца армія. Стрымаць яе ніякая сіла няма. Вось, братка Соловей, якія справы. Трымай документ па ўсёй форме. Дзейнічай, солдат. А як дзейнічаць? Продабелка вёска дальняя, глухая, за парадою не побежишь. А навошта табе парады? Гэта твоя бацькаўшчына. І прыйшоў час яе барніць, ясна? Праводзь лінію партыі. Праводзь яе адкрыта, весела, урачыста. Сходы праводзь урачыста. Землю дзелі урачыста. Выбары праводзь урачыста. Смерть прийде, помирай урочисто. Між да гэтай магчымасці трэба сябе рыхтаваць. Забіваць нас будуць, напэўна. Тым больш, што сусед у цябе генерал Врангель. Стрелять першым ураешь. Глядзі сам. Ну, калі пацягнуцца да зброі, тут ужо глядзі. У цябе мандат падпісаны самім таварышам Мясніковым. Так што давай, дзейнічай. Невеста, аж парыш? Іди, нема чого. Бачите? Ой, Сашка, любенький, родненький, браточка, вернулся. Ух ты, ну, задушишь. Ну и здоровая ты стала. А мы уже не сподівалися, що вернешся. Усе уже хлопці поприходили, которые живые. А тебе все нема и нема. Ляуков прийшов. И Левков пришел, и Молокович, и Рогович. Ну, все поприходили. А тебе все нема и нема. А Рогович до любов закрутил. С кем же это? Давай, не пытайся. С Паненкою, Миколая Миколаевича, управителя нашего дочкою. Зусім пропав человек. И мать и папам скардится, не есть, не п'є нічого. Усе об ёй думає. От тебе и матрос. А они все такие матросы. Улюбчивые. Где батька, мачеха? А сено поехали красть. Як это красть? Где? У казенном лесе. Ну, не у людей же. Там устроиться полонные леточ косили, ну, стажки и застались. Так лучше вернуться. Марина живая, здоровая? Маринка? Да живая она, живая. Только кранулась она. Казаки у ее на очах батьку забили. Так яна тепер образи збирає. Як збирає? Ну, знойде, який образ. Додому несе, обмоє, повесить. Подарунки там, у торбі. Дякую. Образи збирає, у церкву ходять. Да не, отец Никодим я наоборот лає. Такая вера, каже, горш за безвер'я. Кто? Божечка. Это я, Александр Соловей. Не обрал, значит, тебе Бог. Отвернулся. А я не кривдую. Ах, небарака, слепые глухи. Сгоришь в огне гнева Божьего и памяти не застанется. Да кто бы это тебе сказал? Бог со мною говорить,
А я не смею. Я только слухаю, слухаю. Ён табе адной гаворыць? Чому одной? Усім. Чаму ж іншыя не чуюць? Ён ціха гаворить. Ён ціхенько говорить. Хто має вуші, той чує. Чуєш, дружки твої гуляють. Радуються дурне, що живі зосталися. Іди до їх. Трава до трави, душа до души, звір до звіра. Іди. Вы офицер? Так точно, ваше превосходительство, штабс-капитан. Семеновского полка ворон. Удельничаю в святой справе вызволения генералов Корнилова и Деникина. Отдал ему своего коня. Вернуліся за новым конем. А вы ведаеце, панове, што генерала Духоніна, які падпісаў загад вызваліць Корнилова, учора забілі за гэта? Так, так. Жорстко замордовала солдатня. Царство ему небесное, цудовной души был человек. Вось до чего вядзе нерашучасць. Бонапарт не вагаўся расстраляць к чорту. З гармата шалелы натоўп. Таму ён і стаў Наполеонам. А ў генерала Духоніна чарніла ў чарнільніцы высохла, пакуль ён вагаўся ці падпісаць. Мир праху яго. Знайшов, перапранаецца. Яна з матросам гуляла. Добре. Якія планы, штабс-капітан? Мяркуем перачакаць, барон. Усём сталюецца. І раней смуты бывалі. Бог літасцівы. Так, так. Друг мой, проси за стол. Так, панове, прошу за стол. Ты, дрянь, дрянь, дрянь ты. А доносчику перший бізон. Ты мне, Александра, скажи, як же яно ўсё будзе, а?
Цара скинули, министров разогнали, а народ? Без головы да без оброти, як чарада овечек разбягутся. Кто куды? Советы теперь будут. Советы. Дай волю человеку. Вунь, сусед суседом перегрызутся. Вось, скажем, тебе захотелось отхопить добрый кавалок панской земли, а ён и мне сподобался. Вось мы с тобой и схопилися за грудки. Не, браток. Улада потребна такая, каб порядок был. Будет такая улада. Будет. А чым гэта вы учора напоили гостей, Миколай Николаевич? Мёды, Петр Миколаевич. Старые мёды. Старые мёды. Ага, так. Як тихо. Такі б спокой души. Дык што далей? Нейкія хуліганы, Петр Миколаевич, з франтавікоў прывалаклі усялякія паперкі. Такая-то гэтыя большевіцкія. Ну, парасклейвалі іх. Народ у нас непісьменны. Чытаць нема кому. Поспеху гэта не мела, але я ўсё ж паслаў людзей пазрываць. Все. А скажите, Николай Николаевич, хто цяпер кіруе ў селе? Улада якая-небудзь ёсць? Нема. Анархія. І ў уласным правленні нікога? Нікога. Усе разбегліся. Бог ведае, як мы жывём яшчэ. Ходім паглядзім. Добрый день, фронтовики, соратники мои. Да, желаем. Добрый день, товарищ генерал. Со мной никто не служил. Ну, не, так не. Что с этими будем? Сидимся ближай, посябруем. Давно б трэба, ды штосьці замінала? Что заминал, солдат? Мы вам заминали, а вы нам. Было не пярэчу. А у лютым, помнишь? Хіба не ў адзіным порыве русская земля поднялась, а мы побач были, руку только подай. Не подали один одному руки. Посредники помеж нами устали, адвокатики, комиссарики, иудеи коварные разъеднали нас. І як коня з хомутом. Неразумно. А зрэшты дасціпна, калі далей развіваць твою думку. Конь без хомута, траваядная істота, карысці ад яго адзін толькі гной. Ці ў кацёл, татарам. Была ўжо Русь аднойчы ў гэтым катле. І цяпер будзе толькі на гэты раз у нямецкім. Марксіст? Так точно. Вось скажи, хто быў ваш Маркс? Немец. Вось калі гэта было яшчэ задумана. Раз'яднаць русский народ і пусціць на растопку нямецкія печы. А вы из яких будете, пан генерал? Врангель, здаецца, не русское прозвище. Так. Не атрымаецца нас гаворка. Ну што ж, як казаў мудры цар Саламон, на ўсё свой час.
Час жить и помирать, час любить и ненавидеть. Подумайте, фронтовики, у вас еще есть час. Ой, загнул. Хитер. Ну, голова. Ай-яй-яй. Товарищ генерал. Вось так адвернешся і ўсё адбяруць. Спачатку таварыш, пасля народ, пасля радзіма, пасля свабода. І зноў босы і голы. Ты что, Саша? Хіба не бачиш? Недемократично трымаецца. За тою пару. Заходь, фронтовики. Ну, проходь. Так же... Да и заходь, заходь. Гэта ўсё ён, матрос іх падбухторвае, Пётр Мікалаевич. Да які там матрос Голубок, усё больш складана. Так, 1000 год Россия будавалась на костях, на крови, на покутах людских 1000 год. Коли мы теперь скажем хоть слово неправды, мы больше стратим, чем набудем. Люди такой крыўды не даруюць. Лепш горкая, але правда. Вось наш закон. Отступить от яго значит ісці супраць савецкай улады. Не зразумеюць, не зразумеюць. Ну як гэта прыватная ўласнасць на зямлю адмяняецца? Мне самому цяжка зразумець. А ты што, разумней за іншых? Не ў гэтым справа. Але ты паспрабуй ім растлумач, чья земля. А небо чье? Небо. А солнце чье? Поветра? А вода? Табе что, святая? Покинь на ростовку, дошка, видать, сухая. Язык отсохне. Дурань. Это я дурень. Покинь. Что ты сапраўды? Ничего, Саша. Что с возу упало, еще не пропало. Я чуў надоечы, што Ленін, небезвядомы, так выказаўся. Маўляў, палітыка пачынаецца там, дзе гаворка ідзе аб мільёнах людзей, а там, дзе тысячы, ніякай палітыкі быць не можа. Вы разумееце сэнс гэтай тырады? Разумею, Пётр Мікалаевич. Нейкі цюха-матюха будзе мець перавагу перад намі, бо іх мільёны, так вось. Але ж гэта пагібель цывілізацыі, Пётр Мікалаевич. А што ім цывілізацыя, боже мой? Што ім цывілізацыя? Добрый день. Вы наставница? Добрый день. Я старшыня райкома. Я ведаю. У меня справа до вас. Хутчэй, просьба.
Ти що? А что? Ну як що? Хіба не бачиш наставниця білізну, мої руки студять, а ти в очима липаєш. Давай хоч як допомагай. Есть, ваше благородие! Не, не навошта, я Ніяких сама. не. Ми декрет видали, каб наставникам не мить. Да ви не турбуйтесь за її, білізну ми як репу гризе. Читала б так. У меня декрет есть об землі. Усього 2 штуки, а мне треба, каб було для усіх. Повесим на стіну, сорвуть, десь курить. Прочитаем, забудуть. А кожному в голову дябусти не станеш. А я вже думав, розлюбила ти. До церкви хожу, як на вахту, і до вечерні, до ютрені, а тебе все нема. Что ты, разлюбила? Я разлюбила. Батька меня покарал, бачишь, у чим я привела? Колькі ж вас усього? 14, ваше превосходительство. Але зато и верные люди. Добре, відпочивайте. Вас приймуть і накормять. Слухаю, ваше превосходительство. С коней! Петр Миколаевич, загадайте арыштаваць Салаўя. Помните? І матроса гэтага. Яны завадатары, Петр Миколаевич. Які ще матрос? Які солов'ї? Ми що, зв'язковим бунтом справу маємо? Росії до дьявола на роги! Леся, я солов'їв буду ловить! Цікавий заняток ви знайшли для русского генерала дорожаньки. Пробачце, вінаваты. Я хацеў неяк маёнтак захаваць. Уратаваць. Да які там маёнтак? Подрыхтуйте коні. Раніцой ад'язджаю. Что, меряешь? Ну, давай. Мер! Давай! Ха-ха, давай!
Што яны хочуць? А? Ідите ў кабінет яго правасхадзіцельства. Там на сцяне, на дыване зброя. Праверьте, ці заражаная. Раздайце людзям усім. Ідзіце! Хутчэй! Боже мой, Боже мой. Вось так у маленстве чытаў Фенемора Купера, марыў узбровіць людзей, бараніць Блокгаўза ад індзейцаў. Збываецца. Боже мой. Бог тады дае порткі, калі ўжо задніцы няма. Спадзяюся, застаецеся з намі. Бацька дома, мне б да яго. Ну, каму вы патрэбны? У вас узяць няма чаго. Helena! Co, tatuś? Ty gdzie byłaś? U cerkwi? Co? Całą noc? Tak, ja modliłam się. Може, яе веру ўратуе нас? Мадмазель, скажыце, што там робіцца? Выборы совет выбирают. А звон? Чаму звон? Каб собрать, напевно, усіх. Здираją się do nas? Rabować majątek? Что ты, тата, не. Nie? A ty upewniona, czy to nie? Wiadomo. No masz do domu. Ja z tobą пасля поговорю. Dobrze. Што за чароўная дачка у вас? Сапраўднай славянскай прыгажосці. Дурасць у голове też славянска. Як гэта грамадская зямля? Чыя? Ну, мірская, разумееш? Ну, і даўней так было, яшчэ гэта пры Александры. Ну, абшчына, значыцца, абшчына. Ну, на які д'ябал гэта трэба? От хай бы яе аддалі нам. Ай, тлумачыш. Тлумачыш. Товарищи, никто не повинен володать землей. Никто. Усе, хто працуе, будуть користатися ёю, як гаспадари. Цяпер не може бути безземельнага мужика. Не може, зразумейте гэта. Як жа гэта будзе? Цішэй, дайце паслухаць. Чыя ж усё-таки гэта зямля? Ніяк не ўцямлю. Твоя. Моя? Твоя, вся земля твоя, от краю до краю. А моя? І твоя, яго, моя. А як же мы разберемся? Договоримся між собой, каб нікого не покрыўдзіць. А, это можно. Не хочу! Идите до дьявола! Не хочу! Не потребны мне порядки-распорядки. Дайте мне узенькую полоску земли, але каб моя была, и каб написано было, что это мне и деткам моим, и навечно, и каб мне никто не погрызал, что я с чужой земли свой хлеб краду. А иначе вось вам! Вось! Гэта ворон яго напужаў. Не бойся, дядька Терешка, ворону прочки утек, ну и хрен з ним! А что? Барон хай себе вертается и бери свою долю земли. 2 десятины! Ну, але ті 3 аршини. Нема згоди. Нема. У меня як пер землі не було, так і тепер нема. Ёсць у тебе теперь земля, дед. Як тебе? Где ж ёсць? Продать землю могу? Не, Купить могу? не. Не продать? Не купить? Ух ты, менти! Не умеешь и купить. Сказал бы лепей пропить. На тебя как больше подобно. Ну что ж, мужчины, справа ясная. Земля народу, значит, и распоряжается ею сам народ, только праз выборы, правильно я кажу? Значит, гэта ўжо выбирай, сам и мяркуй. Кого? Вельмі добра. Ёсць прапанова.
Выбрать товарищу трапезу урывком. Ой. Гад я и сам хотел пораить, думаю, не загадаете. Ну, значит, зовут меня, коль кто не ведает, Драпеза, Ануприй, семейный, маю 5 детей, фронтовик, у опошний час узводом командовал. Кто за тое, каб товарища трапезу Ануприя Архиповича выбрать урывком? Голосую. Я знаю гэтага солдата. Гэта унтэр-афіцер Салавей. Яго камандзір прасіў застрэліць яго, як сабаку. Як застрелить? Разорвуть. Натовп. От какой партии тебе записать, Ануприй Архипович? Да пиши. Ну, от какой хочешь, от такой пиши. Хто тебе ближэй по душы? Ну, ближе, конечно, большевики. Большевики? Ну, я и кажу. Ну что ж, так и запишем. Ближэй за большевиков никого нема. Я разумею, барон, русскае афіцэрства жыве ідэямі великадзяржаўнай России. Але зразумейце, калі нам удастся стварыць вялікую Польшчу, дык гэтым мы ўратуем Россию. У вас 20 тысяч солдат, наколькі я ведаю. 27. У большевиков 0. Будем спадзявацца, што гэта так. Мы вам дапаможам стварыць новую рускую армію. Але толькі майце на ўвазе, барон. Цягаць каштаны з агню польскі корпус не будзе ні для кого. Стой! Стой, пся крэв сакраментска патвара! Стой! Стой! Куди? Куди? Стой, червонопузая сволочь! Иисус Мария. Да вы не турбуйтесь так. Что? Не турбуйтесь так. Без дров не застанемся, в лесе живем. Причины нема так хвалеваться. Як хвалявацца? Ну, видно ж. Голова ты садовая, ты навошта речь сапсовал? Недопеченный. Да ты погляди. Вымахал до неба, а розумом что той слуп. Дай Бог, ну. Так же так зручней. Сюди и ходу. А мушка где? Навошта? Як навошта? А цельця як будешь? А навошта целиться? Ну и... Як стрелять будешь, не целичись. В школе дровы потребны. Пошлем закат у маёнтак. У маёнтака дадуть? Ну, они дадут. Силу и возьмем. Пошлем Роговича. Матроса? Ну, пошли, пошли. Как целиться, кажешь? А вот так. Ты что? С глузду съехал? Дивак, да кто ж будет чекать, покуль ты целишься? На войне поцелить треба, а не целиться. Мон генерал,
Мон генерал. Карнет звону? Ротмистр, ваше превосходительство. Прабачце, гэты маскарад пробіваўся на поўдзень да Карнілава, але пазналі салдаты і выкінулі з поезда. На поўдзень не трэба, тут спатрэбіцеся. Я распрашусь. Рады служыць, ваше превосходительство. Так вось такі артиллерист. Что? Пушки отливаешь, кажу. Пусти! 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 Яны забіць мяне хочуць! Забіць хочуць мяне! Забіць! Пусти! Пусти! Отдайте его нам, мы его полечим. Кто там? Прошим отворить. Ніякої шкоди пану не буде. Слово поручника. Прошим пана. Гэта маёнтак барона Врангеля? Нет, нет. Маёнтак барона за 7 верст отсюда. Пан офицер? Так, капитан Телецкий. Пан капитан, зразумее мяне правильно. Калі я попрошу гостинности для меня и для моих людей у гэту ночь. Прошу, поручник, але у пешых у доме не пальна. О, гэта не мае уваги. А вы схавацца ад гэтага праклятага ветру. Ну-ну. Оп! Найбольш небяспечны з іх адзін унтэр-афіцэр або вахмістр Александр Салавей. Так, Салавей. Адзін з афіцэраў яго палка настойліва прасіў застрэліць яго як сабаку, дзе б не сустрэлі. Разумею. Чаму ж пан капітан не выканаў гэтай просьбы? Чаму? Ну, як чаму? Ну, па-першае, ён падабраў сабе ахову з такіх жа галаварэзаў. І ў іх зброй? Разумею. Пан капітан можа быць спакойны. Я маю прадпісанне знішчыць гэтую банду. Той Салавей прачнецца заўтра зранку у апошні раз.
Руки! А гэта як тебе гэтак? А ну, покажи куды. Сюды. Кость целая. Так что ж ты енчишь, девак? Кость целая, а ён енчить, як баба. А ну рви, анучу, заткни дірку. На фронте не был, ці что? Твои же ручки сегодня велико растить не будут. Ты моя донорочка. Не знаю, добре, ти ж Бог хліб собі розставляє. Ти ж Бог ще дядок. Прошу пана, а что с нами будет? Отпустим. Отпустят! Ну, але мы их отпустим, а яны зноў полезут. И не в 2, а 3 разы болей. Забудь об гэтым нават думать. Ваш подпись? Мой. Подойдите сюда. Идите. Поглядите. Это забитые небожчики. Есть пораненные. Подумайте, займаться контрреволюцией, это просто жарточки. За это люди жыццём расплачиваются. Вось вам еще одно письмо от вашего барона. Тут барон просіць прыняць легіянераў як след. Гэта цалкам супадае з нашымі намерамі. Палонных трэба карміць. Абед, сухі паёк на дарогу, урачыстая вячэра. У парадку кантрыбуцыі. Сталы накрыць у вялікай залі. Свечкі паставіць, каб абрусы былі белыя, як на вяселлі. Дапамога патрэбна, дадзім, вось гэтак. І гэта все, што вы ад мяне патрабуеце, По панове? законах революции вас належить расстрелять. Але кіруючыся
вышэйшымі пачуццямі мы рашылі замяніць расстрэл кантрыбуцыі. Коли вы лепш хочете расстрел, мы вас расстреляем. И поховаем у одной братской могиле с поляками. Я нужен не браки тут ни при чем. Все. Оту крымские вины, оту кавказские, меды старые, а оту горелка. Ничто себе жили. Як має бути пілі? А ведаеце, вас, пан, чаму мне не шкада ўсяго гэтага? Па свядомасці ці што? Не, от немцы прыйдуць, падмятуць падмяцёлку, ўсё. І не толькі у нас, але і у вас, са сваёй нямецкай акуратнасцю. Дарма, дарма. Мокры дажджу не боится. Люди, люди, стварыў вас пан Бук цудоўнымі, у што вы сябе ператварылі. Які вам сэнс налажваць гэты прыём? Разложение противника. Сенс простый и ясный. Значыць, яны пасядзяць з вами, вып'юць і адразу пачнуць разлагацца. А як же, так и будет. Именно так. Добра. Добра. Так, проголодаліся поляки. Якія ж гэта поляки? Самая звычайная контра. Так. Відаць, Рагович добра трасянуў барону ў падвалы. Ды не, гэта эканом для легіянераў пастараўся. А што датычыць падвалаў, дык іх сапраўды варта патрэсці. Солдаты, вина много. И покуль вы не запьянели, я хочу сказать вам некалькі слов. Была у нас сёння битва. Магчыма, не апошняя. Можа, еще не раз и не два мы сустрэнемся ў смяротным баі, будем проливать кроў, хаваць забитых. Вас пошлють ваши командиры. И мы будем стрелять и забивать, боронячи свою революцию. Але нам з вами дзяліць няма чаго. Вашим рукам, як і нашим рукам, трэба араць зямлю, сеять збожжа, а не стрелять. Таму якія б генералы, каралі і цары не стаялі паміж намі, мы ёсць браты. Браты! Вось гэтая думка хай засядзе ў вашых галовах. І ўсюды, дзе б вы не былі, помніце аб гэтым. Таму што наша справа гэта агульная справа. Гэта і ваша справа. Вось за гэта, яшчэ за тое, каб нашы дзеці і ўнукі былі дабрэйшыя і разумнейшыя за нас.
Где эта рудобелка? Дороги есть? Добрые? Дороги жудасные, але добраться можно. Поручник. Слухам, пан майор. У местечку Рудабелка з мясцовых фронтавікоў арганізавана небяспечная банда. Паведаміце камандзірам палкоў, каб яны абыходзілі гэты раён. Слухам, пан майор. Шкада, але адступаць мусім, пан капітан. Сёння пакінулі Жлобін, баюся, што і Бабруйск не ўтрымаем. Бальшавікі... Большевики. Як яны могуць наступаць? А чорт їх веде, які не можуть. Можуть, не можуть, а наступають. Ех, пан офіцер, німців би нам. Розумієте, німців. Німців. От і стаміўся. Цяжко ўжо. Дык пашлем каго іншага. Ну что ты, сын, ты мне ж не впершыню. То Бобруйск, то... У дом адразу не заходь. Спынішся каля базара. Угу. Назад ночью не вяртайся, а лепш раніцой. Ну, добра. Ну. Приехали. Ага. Симон? Ага. А я думал, что тебе Целецкие хоть у божий день с ланцуга не спускают, а Я тут... тебе старого гада с самой зимы пильную. И ось, коли ласка. А чего меня пильновать? Ты плеб свою скуру поберог. Давно пою я сина плача. Ой, так вся мать. Спрытный. Возьми. Через тебе и сына твоего достанем. Соловья, соловушку, буйную головушку. Возьми коня. Ходи. И долго ты меня сядахчи будешь? Иди, иди. Вернуся б себе додому. Завтра ж неделя. А потом и забрал бы, коли тебе так картить, хросничек. Ну, добре, иди, Колган, хросничек. Забыл хіба, як з полонки виволок. Коведав, що з тебе вийде панський подлізник. Колом попіхнув би. Сволочь. Да еще притримал бы. Не полиновался б. А иди ты! Ай! Вставай! Старая падла! Что ты? Олександра? Добре. Добре. Жаніться тобі треба. Бабу знайти доброю. Во! Дітей народжать. А так то все понуре, понуре. Сашка, браточка, там у лесе батьку забитого знайшли.
Ни пить, ни есть не хочу. Хочу полить я свечку. Мариша, Иди, Брэдж. Иди. ну что с тобой? Молюся. Так молишься? А як треба молиться? Словами так? Слови хлусять. Слови Бог не чує. Ён ведае, што ўсе хлусять. Не ўсе словы. У некаторых, напрыклад, уся правда. Няма такіх слов. Просто ты их не ведаешь. Не ведаю. А помнишь у дзяцінстве? На Великдень мы с тобой бегали ля ракі. Ты схавалася за куст. И пасля табе здалося, што нехта на тебе паглядзеў адтуль. Ты спалохалася, заплакала и долго не могла супокоиться. И потом пришла бабуля Ульяна и тебе супокоила. И мы зноў бегали ля ракі. Вось бачыш? Отпусти ты меня. Отпусти. Не бачиш? Закон Божий есть? Вам Ветхий Завет ці Самый новый, лепш у пераплёте. Откуль? З рудабелкі. Соловей? Так. Брэш, паненка. Гэта я, Соловей, а ён так сабе, трапеза. А ўсё роўна ён лепшы. Ад табе маеш? Пастарэў я, відаць, у Соловей. Ну вот что, хлопцы, цяпер надышоў ваш час. Будем пакуль перавозіць друкарню рудабелку. Немцам засталося тут быць не так ужо много, але афіцар'ё узнімае галаву. Ну а як ж? Трэба заўсёды ўлічваць абставіны. Разумею. Ці бачыш, Саша, вы там цяпер на много кіламетраў астравок савецкай улады. І гэты астравок павінен жыць. Жыць. Так. Ну, як стары. Нема старого. Нам трэба збіраць сілы. Супрацоўнічаць з немцамі не солодка, панове. Але што зробіш? Наша віна. Былі раней слабыя і нікчэмныя цары на Русі, але з'яўляліся адважныя людзі, бралі на душу грэх царзабойства і ратавалі Расію. Мы бачылі ўсю нікчэмнасць нашага цара і марудзілі. Пан барон, там немец пришел. Кто такі? Фенрик той самый.
Потребує, каже, часу нема. Так. Прошу пробачення, панове офіцери. Фенрик потребує. Заткнитесь и вы. Здравия ожидаем, Лев Юрьевич. Живый сукин сын. Так точно. Дозвольте идти. Те немцев звать збираетесь. На что мне немцы? Я и без немца уляпи бы тебе 5-й медаль меж вачей. Сволочь! Непригоже так лаяться, Лев Юрьевич. Провалился ваш Корнилов, так что... Провалився Корнилов? Ты свел эскадрон. Твое счастье, что без зброи я. Я так само. Ну что ж, як-небудь інший раз сустрінемося. Почекай, Соловей. Шановний пані, запалок не знудиться? Не знудиться. Ай-яй-яй-яй. Вось не шанцує. А пошукайте по кишенях. Може, знайдете. А? Я зрозумів вас. Зрозумів. Эй, чуешь? Спевают. Эй, бабы, ходите, скупнемся раз. Давай, давай! А ти куди, свята дівка? Не треба. Почекай, Марина. Пане пан барон, ми не будемо мати свій гарнізон. Наша задача взяти на улік ресурси, визначити поміри срок поставок. А для этого ми створимо своя адміністрація. Ротмистр, поглядите, коли ласка, под червоным стягом. На топнейки, митинг, чи что? Немцы идут! Які ж гэта немцы? Это ж коровы! Коровы! Эх вы, дурни! Галина, марш додому. Чуєш? Марш додому.
Я замужем, тату. Галена! Я не могу. У меня, тату, есть муж. Галю! Галена! Ну что, вартовые проспали, разявы? Левкова найди! Ага. Усі отряди зараз же в лес. Добре, давай же отряд. Спинити її! Добре! Помните, ротмистер, вы стреляли у солдата? У Быхові. Осенью. Помню. Ясновельможний пан. Ну, навошта ж так? Який я ясновельможний? Ну як же? Ну что, солдат? Ён тут. Тут. Так. Соловей. Так. Старшыня рэўкома. Ці штосьці накшталт таго. Ох, лёс. Ну, лёс. Суджено ему одной кули подохнуть. Ну, третий раз я уже не промахнулся. Ну, дякую тебе, Господи. Хоть за эту милость. Мы не хотим проливать ни своей, ни вашей крови. Wollen wir doch kein Blut vergießen. Ён солдат і підпорядковується тільки своєму командуванню. Революційний комітет потребує завтра зранку вивести войско з Майонка і визволить волость. Селян скакать добра не чапать. Fordert morgen früh die Truppen, aus dem Landgut herauszuführen, das Bauerngut nicht anzurühren. Wir werden schießen. Die Regierung des Belarussischen Volksrates hat die deutschen Truppen gebeten, die Ordnung zu unterstützen. Уряд Белорусской Народной Рады просил немецкие войски навести порядок. У нас только один народный уряд, советский. И от его имя мы потребуем зараз же очистить Трудобельскую волость. Усё. Wir haben nur eine Regierung, die Sowjetregierung. Wir verlangen, den Trudobelen Amtsbezirk zu räumen. Alles. Ich verstehe. Перекрой дороги, не озирайся. Кого-нибудь поставь каля броду. Врагович? Вот что, зараз пойдешь на кордон у бока гнилого болота, там у лесника побудете покуль. Навошта? Ну, барона треба взять. Так что гляди. Ну, пошел. Ну! Петр Миколаевич, прислали б кого напереди. Я знайшов би сиродок, попередив би. Боже мой. І колькі іх усього набереться? За 3 сотні, Петр Миколаевич. Я 2 рази спробував поведомить, и 2 разы ставили до стенки. Бог свідка, сумлення моє чисте. Так. Зробленого не вернешь. Дайте мне ключи от погреба. Ключи? Так. Что вы глядите? Я, здається, досить ясно кажу. Ключи. Коли ласка, Петр Миколаевич.
Звонов! Ротмистр Звонов! А, ваше правосудие. Поднимайте голубок. Будет Телецкого, планы меняются, мы отъезжаем. Як отъезжаем? Зараз же спускайся вниз, седлайте коней. Берите зброю. Постарайся не шуметь. Скажите, барон, я прикрою! Ясно, вельможный! Эй, прикрыем! Шкура! Ну, ну! Соловей! Лови, хлытай! Коли ты солдат, выходь! Стреляй. Стреляй, сволочь! Былой мой командир. Смелый был человек. Шкода, что ворог.
Вперед! Куда запропал?